Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. А ну, хлопчики, побігли. Кася, ты куды? Лесик, ты что-нибудь разумеешь? Пакуль што не. А вам і не треба нічого розуміти. Побігли, кому кажу. Куды пабегла? И навошта тебе догонять? Ізноў гэтая неўгамонная Кася нешта прыдумала і нам нічога не растлумачыла. Яна растлумачыла, але не паспявае, бо чамусьці не хоча спыніцца. Можа, яна вырашыла прадставіць нам белага труса, героя казкі Льюіса Кэрролла «Аліса ў краіне цудаў». Я чытаў гэтую кніжку. Там трус заўсёды спазняўся і заўсёды бег. І паўтараў: «Мае бедныя вусікі, мае бедныя вушкі, я ізноў спазняюся». Гісторыя цікавая і смешная. Абавязкова пачытайце яе на канікулах. Але што ж нам рабіць з нашай Касі? Як даведацца, чаму ёй сёння на месцы не сядзіцца? А давай затрымаем яе, калі яна чарговы раз міма пабяжыць. Давай, і не адпусцім, пакуль не растлумачыць, чаму з самай раніцы тут не тусіцца. Хлопчики, ну колькі вас чакаць? Я ж казала, доганяйте. Лесик, здаецца, Кася зараз прыбяжыць. Рыхтуемся лавіць. Давай. Ну, чаго стаіце? А ну, бяжым. Кася, спыніся. Хлопчики, вы чаго? А ну, прапусціце мяне зараз жа. Пропустим, а ты побяжишь? І мы так і не зразумеем, чаму ты тут усю раніцу носішся. Добра, добра, я не збягу. Дамовіліся, пропускаем. О, придумала, я буду рассказывать и бегчы на месцы. Коли ты лічыш, гэта добрая ідэя, давай. Только одна умова, и вы так само будете со мной бегчы на месцы. Кась, ты такая фантазерка, навошта табе наш сумесны ранішні забег? Інакш не расскажу. Лесик, спрачацца з Касей дарэмна траціць час. Сябры, и вы неоткладно отправляйтесь на пробежку. Надвор'е ж спрыяе. Кася, калі наши гледачы зараз пабягуць на вуліцу, хто застанецца добраранак глядзець? О, об гэтым я и не подумала. Добра, тады усе бягуць пасля добраранка. Кася, растлумач нарэшце, чаму ўсе сёння павінны кудысьці бегчы. Да ўсё проста, таму што сёння сусветны дзень бегу. Менавіта з сённяшняга дня я лічу, проста неабходна пачынаць займацца гэтым відам спорту. Гэта добрая ідэя, але я лічу, што ў пакоі бегаюць невыхаваныя асобы. І гэта небяспечна, таму трэба бегаць у парке, спартыўнай зале ці па стадыёне. Сапраўды, Кася. Добра, добра, згаджаюся. Пабяжым усе разам па свежым паветры ў парке пасля добраранка. Ух, дамовіліся. Кася, сур'ёзна займацца любым спортам, у тым ліку і бегам, без падрыхтоўкі небяспечна. Калі перагрузіць нязвыклыя да бегу мышцы, яны потым будуць балець. Але сусветны дзень бегу мы, дзякуючы мне, сёння абавязкова адзначым. Сябры, і вы павіншуйце ўсіх з гэтым спартыўным святам. Пабегайце сёння, напрыклад, на выперадкі з сябрамі. Але зрабіце гэта пасля добраранка. У вас жа будзе шмат часу, канікулы толькі пачаліся. А зараз давайте адпачнем і паглядзім цікавы ранішні мультфільм. Выдатна! Значыць, бегаць на выперадкі мы таксама адправімся пасля добраранка. Так, Кася прыдумала адзначаць сусветны дзень бегу. Ён, між іншым, якраз сёння. Кася прыдумала, а бегаць пойдзем разам. Мы з вами дамовіліся, хлопчыкі? Дамовіліся, значыць, пойдзем. Дакладней, пабяжым. Але я, шчыра кажучы, не вельмі люблю бегаць. Ведаю. Ты любіш толькі кніжкі чытаць, ды за камп'ютарам сядзець, зроб псаваць. А вось гэта няпраўда. Я вельмі люблю падарожнічаць і зараз хацеў бы апынуцца ў Японіі. А чаму менавіта ў Японіі? Таму што я на ўласныя вочы хацеў бы паглядзець на адну дзіцячую пляцоўку. На дзіцячую пляцоўку? Думаю, нешта цікавае ты раскапаў, разумнік. Дзяліся. Не проста цікавае, а унікальнае. Вось, глядзіце. Нічога сабе, якая прыгожая пляцоўка для гульняў. Але унікальнасць яе не ў прыгажосці. А ў чым? А ў тым, што яна звязана з тоўстай і вельмі моцнай рознакаляровай пражы. Гэта значыць з нітак? Атрымліваецца, што так.
З вельмі тоўстых нітак. Лес каляровага павуціння. Так называюць вязаную пляцоўку, надзейна укрыты ад ветру і дажджу купалам драўлянага павільёна, які пабудавалі спецыяльна для гэтага. О, пляцоўка з нітак? Гучыць не вельмі надзейна. Кася, ты дарэмна сумняваешся. Трывалыя вязаныя атракцыёны моцна прымацаваны да драўляных балак, а паміж сабой балкі надзейна замацаваны унікальным спосабам без цвікоў, скоб і іншых металічных прадметаў. Нічога сабе, якая канструкцыя і без металічных дэталяў. Здорава! Цікава. І колькі ж чалавек гэтую пляцоўку вязалі? Гэта ж не світер і нават не 100 світараў. Ты не поверыш, Кася, але над вязанай часткай атракцыёна працавала адна японская мастачка-дызайнер, якая гэтую пляцоўку і прыдумала. А бражы, колькі ёй спатрэбілася? Больш за 1000 кілаграмаў. А таксама мастачка выкарыстоўвала спецыяльны кручок і асаблівую тэхніку вязання. А можа, яна рабіла гэта на якой-небудзь спецыяльнай машыне для вязання? Не, мастачка-дызайнер звязала гэтую пляцоўку выключна рукамі. Зараз я разумею, чаму б ты хацеў апынуцца на гэтай пляцоўцы. З навуковай мэтай і пагуляць наш разумнік там, думаю, не адмовіўся б. Ну, вядома. Лесік, ты ізноў мяне здзівіў і ўразіў. Думаю, і нашых гледачоў таксама. Не ўяўляю, як у цябе атрымліваецца ўсе гэтыя дзівосныя рэчы і месцы знаходзіць. У інтэрнэце шмат чаго цікавага ёсць. Трэба проста ўмець шукаць. Дзякуй табе, Лесік, за цікавае віртуальнае падарожжа. А хочаш зараз мульцік паглядзець? Ад мульціка мы з гледачамі ніколі не адмовімся. Праўда, сябры? Глядзім. Сябры, канікулы толькі пачаліся. І ў нас наперадзе шмат часу для цікавых заняткаў. І дома, і на вуліцы усіх чакае столькі цікавых гульняў. Але памятайце, што трэба сябе паводзіць так, каб нічога не здарылася. Вы, сябры, ужо амаль дарослыя, і бацькі разлічваюць, што можна вас бяспечна пакідаць дома адных. Будьце уважлівымі, закрывайце краны і ні ў якім разе не гуляйце за палкамі. Не ўключайце ў разеткі шмат электрапрыбораў. І памятайце, што кіпень – гэта вельмі небяспечная рэч. Так што пастарайцеся не засмучаць сваіх бацькоў і не псаваць сябе адпачынак. Гуляйце на вуліцы, дыхайце свежым паветрам, малюйце, чытайце цікавыя кніжкі. І абавязкова глядзіце наш добры ранак, Дзе мы дзелімся з вамі цікавай інфармацыяй і даем карысныя парады. і паказваем шмат мульцікаў. Дарэчы, хлопчыкі, час паглядзець чарговы мульцік, так? Давайце глядзець. А зараз надышоў час развітвацца. Адкажыце, вы сённяшні дзень ужо распланавалі? Абавязкова адзначце разам з сябрамі сусветны дзень бегу. Пачытайце цікавую кнігу. Зрабіце модную прычоску сваім лялькам. Прапануйце дапамогу бацькам ці бабулям з дзядулямі. Увогуле, сённяшні дзень павінен прайсці весела і паспяхова. А як жа інакш? Зараз канікулы. Так што развітваемся і пабеглі па вясёлых канікулярных справах. Толькі давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! І не праспіце, канікулы канікуламі, а нас глядзець абавязкова.